Сёння мы завіталі ў вёску Пагарэшчына Смаргонскага раёна Гродзенскай вобласці. Тут мы наведаем спадарыню Рэгіну, з якой паразмаўляем пра ткацтва, былыя традыцыі, пра гісторыю вёскі, якая фармавалася з навакольных хутароў ці футароў, як кажуць мясцовыя. Даведаемся, як жылі раней, што елі, што гатавалі, якія святы спраўлялі. Тым часам вы падпісвайцеся на канал і хадзімся ў госці. Вышиваешь росток. Это. Шуровская Раиса Казимировна. Меня у костеля хрестили. И дома звали Регина, там у Круня. Там еще в одной вёсцы Лазовка звали у Крунь, тоже Регина. А сюда уже мой мужик принес Реня. И меня тут Реня зовут. Вот. А так я по документах так пишуся. Прожила век. Прожила, усіх дзяцей дагадавала, адна, усіх замуж паддавала, усім вяселлі рабіла. Усім. А вяселлі былі ўсе вось Тут, у гэтай хаце вашай? тут. І колькі ж іх тут было? Ну, на яго, што дачка гатавала ёсць, у яе было на дзве стараны вяселля 160 чалавек. А музыканты былі? Былі, а як жа музыканты не былі на вяселля? Мясцовыя былі? Не, і з Вялейкі былі, і са Смаргонь былі, і мясцовыя былі. А на чым гралі? На гармошку? На гармошку, на гэтай на іоніке гэта ігралі. На скрипцы гэта у маю свадьбу только ігралі. Гармошка і скрипка з там соседняй вёскі, но іх ужо нема тут. Ужо яны памерлі, гэтыя людзі. Так? У цябе на свадьбе не было? Не, скрипач. А гэта гэты музыкант. Але гэны папрасіў яго гармоніка і... Тата мой на балалайцы іграў. Во. Даже балалайка недзе ёсць. Дзед, ты скора не прынясеш яе? Балалайку паішукай. Во. Чакайце, як... Гэта яшчэ тая самая балалайка ёсць? Да. Ён сам зрабіў. Дзе ж яна тут? Тата? Тата іграў на іх. Этой фотографии ж Ну. балалайка. Ён сам рабіў проста. Ён сам рабіў і... Сам рабіў. Ён іграў на ім. Тата мой моцна стройна пяяў, моцна стройна. У касцеле на хорах пяяў, усё. Мама стройна пяяла. Ну я чаму такая ўдалася? Вообще. Ну, ткала некалі. Гэта вас маці навучыла так? Мама научила, вёска ўся ткала. Усе, ну я тут, считай, самая маладзейшая ў гэтай вёсцы. За тое, што усе гэтыя старэйшыя мала хто тут ужо. Вот адна соседка і другая только ёсць старэйшая. А так я самая маладзейшая. У нас тут пара хатаў только у вёсцы. А ткалі, збіраўшыся ў хаце, усё. І ткалі сёння адны чом дыван, заўтра другой. Можа мне настольнікі, чом тады якія палаценцы, ну ручнікі гэта ткалі. Трэба было дзевак выдаваць замуж, трэба было маладога сустракаць, ну на ручнік станавіцца. Вот такое вот усё. Усё гэта да кросна ў мяне ёсць. А кроснаў дзед прыйшоў гэты да мяне, яны віселі, я кажу, пасячы ты іх. Ён пасек узяў. Ужо ўсё стала ў магазинах паяўляцца. І простыні, і ручнікі, і там, ну ўсё, што хочаш. Пасеклі. Як шкада. Ну, цяпер магла б. Во, гэта ж аснова гэта. Трэба ж было сразу лёну, як вам сказаць, ну, вы пасеяць, каб вырас, тады змяць у агрэгаце. Тады трапаць, вон гэта трэба. І тады прыносіш дамоў, і на гэтай мяльніцы вот так вот трапалі. Вот так. Трэпіш. Ой, раскідала. Вытрэпліваеш, тут было много кастрый. І ён такі кастрывы, калючы, і вот так вот трэпіш, а тады ўжо бралі вот гэта вот трапло, вот так,
і вытрэплівалі гэну кастру капітальна, каб ён толькі кужаль астаўся. Вот так во. Вот так. Гатовы лён называецца кужаль. І трэба было так ужо яго вытрапаць, каб ну, ён быў вот такі вот чыстенькі, файненькі, во. А тады толькі на караўлоце прасці. Вот. Гэта много работы. А тады ж трэба ўсё завязці. А трэба ж на прасці на такую аснову, на ўсё гэта. І гатоў яшчэ сфотаграфірую. Вот. Як вы сказали, караулоце? Караўлот. Караўлот у хаце. Трэба ж было на прасці, гэта ж много такіх нітак во на прасці. О, тоненьких, бачыце? А як сразу, трэба ж было і на аснову, і на падэтку ткаць, гэта на прасці. Падэтка гэта вот, во. Гэта во примерно аснова во гэта карычневая, а гэта ў падэтак за тое, што ну, заводзіш, а тады ж трэба ж суваць іх. І гэты, і ткаць. Вон гэна вытканая тоже цяперашняя, я перамыла іх. Яны ляжалі дзе-то ў куце. Тады во гэта, а гэта во перабіранец. Гэты. Ну, о. Гэта ўжо ўзоры пашлі. Надо каждую гэту во набраць во гэты во адну гэту, тады гэту набіраць, тады гэту, і каждый гэты во ўзор ж дагэтуль вот так вот трэба набраць сразу, а тады только ткаць. Ёсць такі вот дыван. Бяром гэны дыван, кладзём перад сабой, і па гэтых нітках такая, ну не гэтым, але вот такая дошчачка ёсць, вот такая во вузенькая, і каждый гэтых 6 нітак трэба адабраць, такіх як колодочками по 6 ниток. І завязці на ніт на гэны. Завязці. Ну, і праз гэты ніт, тады ж гэта во у берда увязці ў гэта во. У гэны ніт увязці, тады ў берда, а берда во сюды застаўляецца, а такую накачулку накач. І тады толькі ўжо пляскаеш. Это старое, гэта маей свякроўкі берда. І яго надта хвалілі усе. А я ж яшчэ думала, ну, дзяцей много, трэба ж, я са свякроўкай жыла 6 гадоў. Думаю, не, я гэта тоже буду трымаць яго, бо надта ўсе бралі, што яно моцна добрае, каб гэты, ткаць. Так я... У ніце ў гэтым, вот гэтыя ніткі, як наварачваюцца у кросную вядзеш. Трэба было у гэта каждая вочачка у гэта во. У гэта. Зацягнуць нітку у гэта во. І колькі ж гэта часу займала? О, подумай. Ну, недзе пару дзён. Да. А вось гэтыя часткі? А гэта ж часачкі гэтыя во. Трэба ж, каб яны во. Сюды, туды. І тады гэтыя во так выкачаліся. Як трэба, сюды перастаўлялі, а не дыкі тут во. І вот так во. А яшчэ як да каляд, мала часу, ну, да нашага свята, да 24 гэта числа куцця, трэба ж было вынесці кросны. А ўжо як паставім пасля Нового года і да Рождества Христова. Не, да, не так сказала, цяпер жа Рождество. Да Вялікадня. Дык гэты во. Дык тады ж так ужо спяшаемся ўсе. Ну, ткалі па 5 баб, па 6 баб, па 3 бабы. Усе стаялі каля кросны, усім была работа. А гэта катушка, вот прадзём, а тады на гэту катушку скручаем сразу на матавіла, ну яго ў мяне няма. Такое, так, палка, тады так і так. Скручаем, матаем у маткі, а тады гэтыя шматкі трэба раскручваць. Вот тоже ёсць такая зроблена, качу гэтым, ну, станок такі. Упіхаецца сюды гэта во палка, і гэта круціцца, і гэта во на гэта круціцца, вот так во, наматваецца гэтыя качулкі. І тады на, як прадзё, як чом гэтыя, як кросны, там тады такая,
як же ж яны завуцца, выскочыла з головы. Ну, крутім і тады засуваем сюды-туды. Скажите, а где вы сновали нитки? На стенах. Вот так на стены начеплювали, цвяки убивали и так вот сновали. Но это треба было знать, як сновать. Я не сновала, я не скажу. Это уже треба было, як кажуть, разумную жанчыну попросить, которая старая уже и знала, як сновать. И они уже знали, на что ты снуешь. Или на гэтые диваны, или на ручники, или на мяшки. Ткать, если мяшки перш ткали. Ну, так вот на стенах вот так вы и сновали. Одно развязываю, другое перевязываю, что праду, волну прала, овечек по 15 штук трымала. Возили, чесали, а тады прали на караулоце. И тады и вязала. Треба ж было выживать как-то. Это не теперь, что пошел, то там купил, то там тое, то там тое, то там тое. Тады ж не было так. Тут моя гэта родственница Ванда Константиновна, яна мяне гэта ўсё научила. Я ей благодарю за гэта, что яна мяне научила, и ўсё я раблю. Вот. Ад свякроўкі астаўся караулот, гэта і гэта караулот. Гэта прасніца, гэта лён, кужаль. Сразу трэба нарыхтаваць. Цэлую зіму прадзём. Не я ж адна прала. Усе людзі так прадуць. Прадуць, напрадаюць. Сколько там кілаграм трэба. Ну, я не помню ўжо так. Напрадаюць, тады мыюць, тады рыхтуюць. А тады только, але гэта вечарамі только прали зимой. Не днем. Днем же ж на работу ходили. Лён тропать ходили, мять ходили, сушить ходили. Сразу сушать, тады мнуть. Тады ў гэтых мялках, я забылася. Дед, як я назовецца? Мяльница. У мяльницы тады трэпят тым траплом. А тады только ўжо прадём. Вот. Мыем, белим. И это вилочки, это шпулька, это гэтый шнур, это колесо. А это вот, что крутится палочка. Як моторы які. І складано вам було навчитися на таким ось? Складано. Да? Чому? Потому что надо было понять его тоже. Если як я села на яго прасці, шнур попаў на одну гэту катушечку. Ось сюды. І гэты. І я кручу, а ён не тянется. Кручу, а ён не тянется. Пошла до соседки. Кажу, ну не тянет караулот, не знаю, что рабіць. Яна пришла, каже, дык шнур же ж трэба, каб і тут быў, і тут. І ўсё. Ну і паціху так вучылася. Ну нітка сразу, хоць якая была, а тады ўжо навчылася. Но я более вучылася на воўне прасці, бо свая воўна была, дык я на воўне более прала. Это лёном тканы. Ёсць шелком тканыя ручнікі. Шелк купля, а шелк брали, былі такія, шпагат быў шалковы ў калхозе. Цяпер такі во ён, дзе вам тут? Ну такі ён, видите, які. А тады быў шелкавы шпагат. І тады, а гэны шпагат, можа, у якіх нітак 10 быў, можа, 8, вот такі таўсты. Вымывалі яны трохи, як смалой былі пацягнуты, трэба было вымаць, хто ткаў белым гэтым шпагатам, а хто красіў, на які прыдумаюць. На сіні, на голубы, на зялёны, на жоўты. Ну, красных то не было ручнікоў. Вот. Гэтыя ўсе былі панятней. Во гэтаго ўсё трэба было набраць. Праз, можа, ну, вот такую во шырыню. Во.
бо ён же ж не суцэльны, будзе сшываны. Это вот так вот трэба гэту во, як у цетрадь у клетачку. Это трэба ўсё было набраць. Тады ўжо у ніты ўцягваеш, тады трапло такое, і пад ніткі тады зацягваюцца, і нітку бярэш, трапло пхнеш, і получаецца ўжо вот гэты ўзор адзін. Тады другую нітку, тады гэта получаецца, трэцюю нітку, тады гэта, і вот так вот. На кажды гэты ўзор, ад гэтуль да гэтуль, это можа і 50 нітак, можа і болей як 50 нітак трэба было набраць, і тады ж каждую па вочарадзі яе ткаць. А вось вы казалі, што ў хаце, калі вырашалі, што вось трэба ткаць, збіралася некалькі жанчын. То бок яны ўсе разам запраўляюць гэты станок росны, а нехта адна сядзіць, ці яны могуць змяняцца? Не, можаце змяняцца, абы толькі ўмела яна. А так можна мяняцца там ткаць, сядзець гэтым траплом вот так бухаць. А если так, дык если вялікі ўзор, дык і 3 чалавекі трэба, каб было, каля красён, а не і 4. А што вы рабілі ўсе? Гэта падпіхаюць пад гэту нітку трапло. Траплоў сколько, можа і 3, можа і 4. А гэта толькі стаіць і варочаць, вот так паставіш, яно вот так падпіхаецца. А тады вот так, значыць, туды пашоў узор ужо да гэтай жанчыны, которая тчэць. Яна засуваець. І тады чэць, тады опять другую нітку, тады опять. І вот так во. Гэта ўся прадзеная і гэты крашаная воўна. А як красілі? Даўней красілі, у травы красілі, я знаю, помню. І гаварылі, што у травы красілі. Вот у гэту во, у лебяду, як яе зовецца, у крапіву. З лебяды які колер мог атрымацца? Ну, там, типа, зялёнага, вот такое. А так, куплялі краски. Гэта ўжо краска купленыя. Куплялі краски, і каждую маток красілі аддзельна. Усё ж во гэта вона радужныя дываны ткалі. Радуга такая получаецца. Ну, у полосочку. А гэта во, гэта ж вот трэба было ўсё накрасіць. Трэба ж было зрабіць вот такое, вот такое, вот такое. А гэта можа... І гэта крашанае, і гэта сукно. Всё гэта крашанае. А тады пасля ўжо трохи купляліся ніткі такія вот, падбіралі. Але болей, сама лепей суконны дыван быў. Сама лепей, во гэткі во. Чаму сама лепей? За то, што сукно, яно не мажыцца так. Яно вот сядзіш, могуць і дзеці плэваць, могуць усё, так яно не мажыцца, як... І яго настолько мыць не надо. Іваны мыльтыя, ужо яны не гадзіліся вот так вот паслаць для гэта. Вот паслаў, сеў там. Не гадзіліся яны. Это ўжо не быў святочны дыван. Это ўжо быў штодзённы. Вот. А вось, добра, акрамя посцілак дываноў, што яшчэ маглі рабіць? Вось вы казалі адзенне, каб насіць. Ну. Гэта, напрыклад, як... Начныя рубашкі і мужикам, і кальсоны шылі, так як цяпер носяць прымерна бяльё гэта. І гэтыя во, жанчынам рубашкі начныя шылі, і наверх шылі рубашкі. А хусткі вось, былі у вас такія, можа, памяці абхінанкі? Былі. Вялікія былі. Самі рабілі? Вот, не, вот такія во. Ну, гэта ўжо ад мамы аставаліся, ад свякроўкі была астаўшыся, ад бабушкаў былі астаўшыся. Гэткія во хусткі былі гэты во. Ну, только што яны вялікія. Гэта тоже старынная хустка. Гэта не ёсць яны ўжо вроде бы і цяпер такія. Ну, гэта старынная хустка. Гэта ўжо даўнейшая. Вот. Мне бабушка адна падарыла. Вот. Гэта даўнейшая хустка. Не цяперашняя. Во гэта во хустка. Ёсць яны цяпер у магазинах. Можа такія, можа не такія. Ну, гэта даўнейшая хустка. О. Ну, во. І вось гэта, можа, шаліноўка? Ну, шаліноўка. Мы куплялі некалі, я помню. І тады на 4 хусткі разразалі. Бо моцна хацелася такіх узораў. Каб ужо ж у касцёл хадзіць і куды ж у госці, дык, о, гэта ж у цябе хустка. І вот разрэжаць во гадакво на 4. Мне тоже гэта адна бабулька падарыла.
И во, тоже давнейшая хусточка. О. Такая беленькая. Это уже можно было и до процессии идти. Ну вот на святы, на великие, первая неделя месяца, там хоронги, ну такие вот, может, видели, идут такие хоронги, алтарики такие несут фигурки, детки маленькие идут, кветочки посыпают, там подушечки несут. Но женщины треба, как была белая кофта, белый платок и юбка черная, спадница. Платки вязала. Такие вязала платки, может, ну, я не знаю, нитки купленные, белые, такие тягучие. И такую раму сбивали. На раму тогда через сантиметров 5 свечки били. И тогда пляли вот так, и тогда сплетали. Надто ж модные были хустки. И тогда из этой рамы снимали. И такие пейсики эти. Это, ой! Каждая женщина вязала тут. Ось, кажухи. Кожухи шили, да, кожухи шили. Овечку вот зарежешь, тогда вырабляют гэтые овчины. И шили кожухи. У нас там у конце вёски был як кравец, тишовец. Это очень мужчина такий был, ну, опытный. Такі, до яго было примерно колхозному человеку не доступиться, бо до яго такие ехали начальники, з Минска даже. Гэты валенки валил тата з Воўны. Сам валил, никому на продаж не валил, а нам валил сам тата валенки. Ну, носила я валенки у школу, а весной, уже як снежок такие, керзовые боты купляли. И я помню, ходила сама, так я ходила в этих керзовых ботах, и надто любила ходить, мне было, як вам сказать, завидно, у которых ноги кривые у девчат были. Так я, вот идет дорожка, и тут вот спокат, так я вот так выходила, вот так, кап зносить каблук у керзовом боте, кап вот так выходить. Вот. А ходила я 7 километров в школу. А де ближайшая була в Ойстрі? В Ойстове. Тата клумпы робил. Клумпи? Ну, З дерева? ага, но я их не носила. Не, Але приміралі, може? не примирала. Ну, видела, было у хаті. Може, мама коли одягала, може, тата коли одягав. Ну, клумпи, то я помню, як тата робив. З дерева вирізав, тоді обівав скурой такой, бо некая там скура, чи що там було. Обівав і такі от, як тепер як шльопанці не меркують, вот такі були. Тоді такі сніговці продавалися, резинові вот такі, і каблук. А вон і каблук треба було, як дерев'яний каблук уставляти. Так вот, некоторые робили гэты клумп, і тоді уставляли, і він тоді добре йшов гэты снігов. А румынки, може, були такі? Ну, румынки, я помню, что нечто звали, но не помню. А чуні, наприклад? Нет, чунев не было. Лапти видела, тата тоже плел, але носить не носил. Может, у нас были 2 соседи. Ходили добре в училище, и хлопцы у 10, у 11 класс. И тут школа была у Войстами 11 классов. И он много им чего робил. Так може гне лапці, ён може плёў і ім аддаваў, но я гэта уже не помню. Я што помню, што аднаму рабіў ракету, а другому рабіў домик. Ну, домик ён такі змайстраваў, што, ну, вот чысты гэты дом колхозны. І вокны, і ўсё. Гэта я помню. Я ходила в школу, у нас же еще не признавали Бога у наши годы. Я ходила до споведи, у костел ходила, вот коляды теперь вот ночами было. Теперь уже нема так ночами. А тогда ж целый костел збиралося людей, ксяндза не было, и был ксяндз. И збирались, тата меня возьмет, оденет, вот такую хустку завяжет. Там что, оденет меня теплее, и тогда тут дед старый сядить, и тут, и он сядет, и меня между этими дедами посадить, бо школа ж придет, проверяли ж. Я обучила катехизмы из шитка до споведи, но ходила я тайком. Вот. Сходила, ксёндзу ответила на вопросы, и он мне тихонько коммунию дал эту, и все.
А я дзяцей сваіх і цяпер во даводзяць. Белае плацце адзяюць, убіраюць дзіця гэта. Як перш дык простенькае такое от белае, а цяпер жа ж як адзенуць, там лепей як маладую прыбіраюць. Ну, але ўжо вот цяпер, дык ужо гэтыя ксяндзы маюць свае плацці гэтыя белыя, каб пад 1 тон, бо вы багацейшыя, вы ж там адзенеце гэта сваю дзіцятка, гэта дзяўчынку. Так, што там аж як царыца, а я трохи бяднейшая, ўжо не так, ужо ж маей трохи не так файна на душы, што гэна вон якая стаіць, а я якая. Ну, дык цяпер сплош пад адно. Вот. Ужо касцельныя сукенкі і ўсё. Старынны касцёл, старынны. Гэта нашы, можа, прадзеды, прапрадзеды будавалі. Ну, патроху трымалі, падтрымлівалі. І ксяндза не было. Наш касцёл не быў закрыты, так як некаторыя былі закрытыя. Там у іх былі і гэтыя во. І склады, і магазины, чаго толькі у касцёлах не было. Вот. А наш не. Наш аплачваліся, падаткі аплачваліся, і ксяндза не было. Я помню, як хадзілі без ксяндза. Яшчэ такая вот невялікая была, ну помню, тата мяне браў усюды. Я жавару, адзенець вот так, закруціць мяне і между старых дзядоў пасадзіць, у іх гэтыя варатнікі з гэтых аўчынаў, такія поўсць, гэта такая воўна. Ну і сядзелі, дык я гэта помню, маліліся. Дык крытыкавалі, як прыйдзеш вот пасля гэтай во, пасля куці ў школу, ну, примерно вот, як яна попадаеце, як сёлета, вот у сераду, у чацвер трэба ў школу. О, всё, там же ж тады, а панажыраліся, мак ёсць. А некаторыя даже былі, што, а ну, раз'яўляйце рот, паказвайце, у зубах мак ці ёсць. Да, былі. Вот, правяралі. А вось каляды, вы так ужо некалькі разоў пра іх сказалі. Што вы рыхтуеце на стол на каляды? Всё постнае, усё. Першую очередь баранкі з макам, вторую очередь белы кісель аўсяны, чырвоны кісель, журавін, крупы кіслыя з грыбамі у печы варацца. То куцця там нешта аддзельнае у місацы стаіць. Нет, у нас куцця кіслыя гэтыя крупы з грыбамі, кісель белую першую очередь, другую чырвоны кісель, тады сялёдка, рыба. А рыба якая важна? Не важна якая. От. Ну, гэта тады было. Гэта цяпер ужо рыба, там яшчэ што-небудзь. А перш толькі было абаранкі. Гэта надта добра было, як былі, мама купляла ўжо загадзя. А я думала, вы самі, можа, рабілі абаранкі? Я раблю цяпер. Ну, у вас свой нейкі рэцэпт ёсць? Не, ніякі. Такі вот ёсць гаршчэчык, садзімся, намачваю мак, дзед садзіцца і качалкай трэць вот так. Бо ёсць кофемолка, з-пад кофемолкі не такі мак. Ну вот сатрэць, тады кіпячу ваду, астуджваю і трошка, каб такая летненькая, мак заліваю, сахар сыплю, а баранкі кідаю. От, гэта першае. Тады кісель белы вару ў печы, тады гэты чырвоны кісель, сялёдка. Што там яшчэ такое постнае? Ну, вот што-небудзь такое, што прыдумаеш. Ну, гэта было толькі... Гэта цяпер можна там нарабіць чаго-небудзь. А перш не, толькі гэта. А калядаваць у вас ходзяць на вёсцы? Цяпер не ходзяць, бо няма каму. А хадзілі. Хадзілі, калядавалі. Прыйдуць і пяюць, і калядуюць, і кошык носяць, там што-небудзь збіраюць. А як на Вялікдзень, дык вообще хадзілі. Тады назбіраем, там пяём песні, і ў час, у 12 часоў, і пазней, пакуль пройдзем гэту вёску, гэну вёску. Тады нясём кошык вялікі, тады за стол садзяцца. І, той казаў, гуляем. А вось на Вялікдзень вы ж пеклі што-небудзь? Пірагі. Такія вялікія? Да, пірагі. Пасля хто-то ад дзета прынёс булкі,
як пячы, вучыліся. Помню, Лёдзя Рыпінская першая вучылася, нам показала усім. Тады і гэта Ядвіга пекла, і Ванда Константиновна пекла, і Регіна Юльяновна пекла, і я пекла. Ну, пячом булку ў печы, кажды у сваей. Гэтыя бляшкі адзін да аднаго, можа, дзве ў каго, можа, а трэба ж на пячы. Дык тады, ага, ты сёння пячаш, а я заўтра буду пячы ў цябе, яна ў мяне возьмеце. Вот так упяклі. Сразу, бываюць і вун, якія сразу ці сразу горшыя там то прыпаліш, то яшчэ што не ўдасца. Так, гэта і аддзельна. А лепшыя дзеці ў школе, лепшыя палажыў такую міску аддзельна, іх трохи прыкрыў, прыхаваў. Мама, дзе булкі прылятаюць? І мае, і другія, і трэція там. Ну, даеш гэтыя горшыя. Ты, пэўне, схавала недзе, мая каза. Кажу, не хавала я там усе булкі гэтыя. Ну, ядуць гэтыя, тады ўжо дастаю лепшыя. А ў булкі клалі гэты мак. Цёралі з сахарам і клалі. Варэнне клалі. Мы не клалі ні капусты, там, ні яблыкаў, нічого. Варэнне, мак, так адзінакавыя, просто васьмёрачкі такія перш прадаваліся, булачкі, і мы пяклі такія васьмёрачкі. Усякія круцілі, пяклі. Гэта на свята было ўжо б, от цяпер у сераду будзе куцця, ўжо б у які панядзелак цэлы дзень каля печы б стаялі б только так. Фарбавалі гэта 40 мала, па 60, па 80 яек фарбавалі. Дык а дзяцей, вот у мяне 6, у гэтай 6, там 4, там 4. Тут тоже было аж 8, тут 4, тут 3, тут опять 3. Да, я можу. А суседнія ж вёскі хадзілі. Это дзеці лёталі па яйкі. Кошачкі вот такія, дзе той кошачак, там. Кошачкі бралі і ляталі па яйкі. Ну, тады, каб скарэй, хто куды. Гэту Валю маю, ну, ўзялі ж, і хай малая ж ужо ідзець. Можа, ей гады 4 было. Гэта Ірка, Лена, Дзіма паляцелі. Паляцелі па суседах. Ну, і яе ж узялі. А я ж ужо стаю в акне, як тая гусь пільную, дзе ж тую Валю, каб хаця не згубілі. Лятуць адтуль з футара, там 2 хаты на футары. Гляджу, нема маей Валі. Я тут на вуліцу, дзе Валя? А яна в Марыські, кажыць, асталася, у кустах. Стаіць эта дзяўчына вот такая, у кустиках. Поляцела я, забрала яе. А лятуць, а которые паб'юць где-то яйкі, як малыя, вот так которые ядуть на ходу, которые бьются за этими яйками. Что хочешь? Ну, вось гульні былі такія, як яны называліся? Битки. Ну. А качалі як-небудзь? Качали. Ой. Подлога той гэты половик, он сюды-туды, и подлогой вот такой качали, и бились, и наносили яек, может, по 150 яек, коли не более понаносить. Ты не знаешь, что робить зимой. А не пусти, где ж ты не пустишь. Ганы поляцеў у дыбунькі, ганы поляцеў у лакачы, а трэба ж усюды облётать, ну и лятают, ну и лятают. Свадьбы, як былі тут у вёсцы, плаксы давали. Плаксы? Да. Ну, маладая даець плаксу. Чаму плаксу? Ну, пяюць жанчыны. Тады даець хазяйка ўжо маладой, ці маладога, як кажуць, плаксу. Даець водку, закуску, там усё. Тады ўсе жанчыны гэтай вёскі збіраюцца з адным сталом і гуляем. Другое вяселле, только ў другім доме. Вот. А гэты І так збіраліся, і пяялі, і ў маі пяялі. А на веселье? Вось у чым вы былі? У шелковых сукенках. Куплялі ці шылі? Не шылі, нічого не. Усё купленае. А вось гэты вянок, Вэлю? А, як на сабе на вяселле, я брала у адной жанчыны. Такую падкрэмавую сукенку. Крэм. А была у нас у вёсцы жанчына, дзеўка сталая, шыла мне Вэлін. Нема тут, не покажу скоро. Такая, як корона. Вот так вот сразу так, тады вот так, тады вот так. Да. І тады сюды вот да гэтуль, а там уже тады за гэта во верхняя чапляецца фата. Я гэта.
Такая фата у А меня. гэта вось ваш вянок, які вы рабілі, вам рабілі. О. Знаю, что гэна жанчына, которая шила мне фату гэту, оставаліся ніткі, як яна шила. Яна мне аддала гэтую шпулечку нітак і сказала, як я буду ад'язджаць да шлюбу у касцёл, каб накруціла гэту нітку на палец, кинула на зямлю, і каб эта нітка цягнулася, эта шпулька, дакуль кончыцца. Гэта каб дзеўкі ішлі замуж. Вот. А ці яна цягнулася, ці не цягнулася, не знаю. За тое, што я ішла замуж 7 февраля, снегу вот так, конь чуть паўзець, маладая у развалках сядзіць, малады тоже. Першага свата пасадзілі за алейцы, гэны сват ніколі не трымаўся, з горкі ля тут сані сюды-туды, если, можа, дзе видели, гэтыя вот так во. Я тады скорей взяла алейцы ад гэтага першага свата і давай кіраваць коня, і все равно гэтыя сані вот так. А мяцеліца, свету боскага не было відаць. Попытайцеся ў гэтай вёсцы, хто даўнейшы, ён усягду успомніць мою свадьбу. Если у феврале мяцеліца, ну, кажуць, Рэнина свадьба. Это мы едем уже с костела на коне. Почекайте, где оно тут вымается? Ну, это на коне еду. Тут вот тоже едем, Одя. А гэта ўжо мама мяне дома пераймаіць. Сюды мяне прывязлі, яшчэ уехалі да ганка, сюды да крыльца, да гэта, на коні. Я вылезла і пашла ў хату, павялі мяне. А назаўтра не выехалі. Так навеяла, вышэй платоў. Такая мяцеліца была. Па гэтай вёсцы не праехаць, не прайсці было. Вот так як платы, роўна щетками было, вышэй гэтых платоў, ну, вот если моей щетки, вот так вот было снегу. Ну як? Ён сказаў, што прыедзе ў сваты. Ну, а я даяркай рабіла. Ну, пашла я дамоў, прыйшла. Дамоў, тата стол з мамай зрыхтавалі. Прыехаў ужо ж ён і дружка. Прыехалі на коні. Прыехалі на коні, а трэба ж было ехаць па свякроўку ж яшчэ. Тады, кажуць, ну трэба ж па матку ехаць. Тады, а каб я ж ехала, бо я ж у сваю хату, ну тады села з ім, паехала на гэтым самым коні, прыехалі сюды, забралі матку ягонную, і, бо бацькі ўжо не было, і паехалі туды. Ну там пілі, тата соседей там пазваў, выпілі, пасядзелі, пагулялі. Ну, яны паехалі, а ён астаўся, здаецца, я ўжо не помню. Не, а мусіць дамоў паехаў. Паехаў, мусіць, дамоў. Не помню я ўжо гэтага. Ну і ўсё. Але там трохи, можа, пара тыдняў пабыло, і тут же ж пост пачынаецца. Ну і ўжо зрабілі маё вяселле, гэта 7 февраля. Зрабілі вяселле. Мяцеліца страшэнная, са Смаргонь дзядзька прыехаў, дачка ягоннага прыехала. Ой, госці пазбіраліся, хто блудзіў, хто не блудзіў, з дарогі збіваліся, коні. Ну, адзелі мяне, абулі. Малады, прыходзіць моя гэта смаргонская сястра, двоюродная, яна з майго года, і разам радзіліся ўсе сябры, яна 26-го, 29-го. Кажет, ты ці знаеш, нейкі прыехаў у лагожах, конь запложаны, і такія сані. Гэта на іх вазілі сена. Такія палкі папрыбіваныя вялікія. І, кажуць, па кані палкай паганяў коня. А хто там? А мяне ж схавалі, не можна ж паказвацца, у кухні стаю, каля печы. Ну і ўсё, не так, як цяпер выводзяць маладую. А там, ну я на футары жыла, вот так, футар ад футара. Ну, прыехаў. Гэтыя жанчыны, дзяўчаты пазбіраліся старэйшыя, песні пяюць. Ну, ён зайшоў у хату,
Уже ж і там і дружка, і дружчиха, і гості. Ну, привели меня, поставили. Ну, и одели, обули, опять повезли что до костела. Привезли до костела, приехали, ксенц повенчал у нас. И кажет, пойдем на гэты, на чай, бо метелица ж такая. Ну, а до алтара, ну, як пойдем на чай, я пошла. А ён и стоять на месцы, каля алтара, каля гэта. Приходим мы у хату до ксенза. Он кажет, а где ж твой молодый? Я крутилась. Не знаю. Ну, поляцеў гэты дружка, позваў гэтага маладога, прывёў. Попілі мы трохи гэтага чаю, ну, приехали домой. Ну, гостили. Вот такая, ну, большая лямпа горела над столом. Вот, которую ранее вы сказали, так я б нашла б и фотографии. Вот так вот. Эти столы стояли, лямпа тут горела большая. Он там, я сяджу, он. Это уже дружка бы сядить, вон лампа такая круглая. А, да, вы казали, что это такое. Ну. Угу. Да. Ну и пили-ели. И при этом свете, у нас свету не было. Я замуж выходила у 69-м году, у нас свету не было. Вот. А сюда приехала, уже был свет. Уже год часу, и он тут был. Вот. Ну, тогда погуляли, сюда переехали. А гуляли кольки день, два? У пятницу собрались, суббота, неделя, понеделок. 4 дні гуляли свадьбу. Я тоже дочок замуж отдавала так. Ну, только коли у пятницу начинали, был уже дзявоцкий вечер и хлопцовский вечер. Тата мой мне и моему молодому рабил гэтыя кольцы на гэтым караўлоце. Вот. Я як пляскаў, тады іх шліфаваў, усё гэта рабіў на гэтым караўлоце. Зрабіў мне гэтыя кольцы. Я пад гэтымі кольцамі ішла замуж. Бусы я тады стала носіць, як мама паехала. Маміны бацькі былі ў Польшы, і сям'я маміна, яна ездзіла ў Польшу, тата ездзіў у Польшу, тады адтуль прывозілі. Дык я тады ўжо ж троха прыбіралася. Адзежу мне прывозілі адтуль ужо. Дык я ўжо на танцы хадзіла такая. А завушницы, може, у кого тоді були в житті, ще не носили, так? Носили завушницы, но тоже усе своей работой. Вот тут есть хата, дядька робил завушницы. Да, з гэтага серебра, з этой копейки робил полностью, які хочешь. И сердечки, и кольцы, там, ну, он выраблял все. Ну, чим мама? Тоже у яе было 6 дзяцей. Дома хозяйкой была. Трэба было зварыць, трэба было гароды апалоць, трэба было скаціну дагледзець, трэба было дзяцей абмыць. А тоже ж не куплялася. Трэба было корову падаіць, каб астыла малако, спусціць, смятану сабраць, масла збіць, тварагу зрабіць, молока назбирать и завести аж у смаргоні на велосипеде дачникам, каб продать, каб копейка якая была. Тады ж у колхозе еще не зарабляли. Много было работы. Ну, жало. Вот жниво приходит. Треба было сярпом нажать жито, а там тады покидать вот такое ржище, каб же тата накосил корове, треба же на жирше, а не давали ж высоко косить. Дык вот так вот жнеть, тады тата раніцай скосить, а я нажала. Было работы, тады жанчынам было работы. А якая ваша самая любимая такая страва? Вы что любите готовать с такого старого нечага? Что-то, например, готовали? Со старого я вообще ничего не любила. Саладуха, тады блины гороховые, тады мука соевая была такая. А что за саладуха? Саладуха – это квас такі рабіўся з жытняй мукі. Яго заварывали, трэба было ў печ ставіць. Это я знаю, мяне одна тут суседка уже научила была. Ставишь жытнюю муку, жыта, у печ, яна там распарваецца, тады кипятком заліць, тады трохи трэба, каб яна падкісла, тады сахар сыпеш. І такая вот похлебка получается, саладуха. А ў посця это моцна мы пасцілі, не так, як цяпер посцім, і пасцілі мы.
бульба, і гэта саладуха, і толькі бульбу ў рот, і гэтай саладухай чэрп, міска стаіць, і ўсіх гэтых 6 лыжак у одну міску. І чэрпае. А я не любіла яе страшна. Тата, есця? Я міску лыжкай отак чэрп, тады вылью, тады патрасу, скоренька ў рот. Помачу, тады, каб тата ж видел, что я беру, тады потрасу лыжку еще, что ко мне. А яна ж рэдкая, яна ж не прилипает до лыжки. Я потрасу и в рот. А теперь уже я, уже бо этого жанчына рабила, у нас соседка была, я уже любила яе. И круп кислых не любила, не ела. Много. А блины з гэтага, з гороху, ой, я еще не помню, такие ломятся. Ну, горох мелят и на муку испеченную, ну, вообще. А не зена, як она, соевая мука, желтая такая. Мама на 5-6 лет, ой, як я не любила я их, я не знаю. У нас только что в детстве было, что в школе давали подарки. Да. Вот приходить, в школу мы ходили далеко, выходила я у школу у 7 часов раніцы, ці зіма, ну летом трохи уже позднее, а я зимой у 7 часов выходила, бо снегу вот так. Тата факелы запаливал, накрутить на палочку трапок, в солярку помочить, и я иду с факелом по дороге. Вот, покуль там до вёски дойду. А тады уже у сумку положить салца такого тоненького с прослоечком, кусочек хлеба. И тады, а яно ж пахнет у школе, а не можно ж. Тут наставник говорит нечто от этой гильзаной сумки з-под парты, у рот упхнул скварку, тут кусочек хлеба. Сидишь, а у нас у классе было 47 учеников. Дык нам добре було тягати, трошки присунувся, пригнувся, ага, тягли. А вы ходили в школу уже, у вас портфель был некий? Чемодан. Чемодан. Чемодан с железными берегами. Вот такий во был. Ну, де він брався, я не знаю, може тата купив, може, ну, новий був, не старий, ніхто не віддав, новий некий був. А тоді, як тата поїхав в Польщу, привез мені такий чемоданчик, ну, але такий акуратненький, з круглими бережками, так вот відкривався. Стройненький такий уже. А гений чемодан хороший був, моцно. Накладеш сумок, там нічого з'яди напхнеш у його, і тоді йдеш у войстома, там по гостинці, по гэтым, горка такая была, а снегу много, расслизгана. Садись на ты чемодан и поехал. Дык он выгодный был. А гэтыя бераги железные, ничего не зробится. И все так с чемоданами ходили? Нет, кто с чим? У что? Гэтыя мужчынские такие вот сумки были, ну, ну не кожаные, але такие вот брезентовые такие были через плечо. У кого, ну, кто что якое мел. Я даже помню, як ходила в начальную школу, у нас один хлопец ходил даже с шитой сумкой. Вот такая торба пошита, это ручка вот так на пляжу оденет. Там по соседству у нас была женщина. Она хворая, дочка, сын. Только при ей был малый, который ходил в школу. Так я помню, полетим, мама, подоить корову. Ну, занесите вы ей, этой бабце, молока. Дасть там литр, типа пол-литра. Я тогда не разбиралась еще. И мы праз поле так через жито, пром это молоко, пром мы это молоко ей. Ну, летим назад. Мама, га, о, нас Зося угостила. А чим же ж я вас угостила? Такий столик був, а під столиком такое було, як кориця зроблена. І там наварена з лупинами бульба неочищена. Яна гэтай бульбы достанет на стол положить. Без скатерти, без ничего были ж столы тогда. Положить этой бульбы, мы облупим и цибули. И она облупит нам, и соль поставить. И мы эту бульбу, цибулю, у соль, ну и наядемся. А тата уже у нас была скварка, якая, ну, 2 раза только ж кололи. Перед колядми и перед Великоднем кололи. Ну, трохи было сала, корова была, у них ничего не было. Дык нам, я еще не помню, як мы ели ну, бульбу з цибулей и солью. То, о, Боже. Гэта Пагарэль, не, генам Пагарэльшчына, а гэта салдаты
ну, да маёй дарожкі. А чаму салдаты? Бо там некалі нейкая вайна ішла, некалі нешта там, ну, там так спраддаўна, як кажуць, з-пад зямлі ішло гэта салдаты. Цяпер ужо маладзёж не гаворыць. А я як прыйшла, гэна салдаты пагналі там кароў ці там што, а гэта пагарэльшчына. Ну тут у гэтым канцы былі праваслаўныя ў нас. А гэта мы ўсе католікі. Ну праваслаўныя яны як начнуць з нашых каляд гуляць свята, то яны канчаюць сваім тады, там Новым годам. І ваші, і свої. Ну, усе. Песні раздаюцца, гармошкі граюць. О, як тут весела было. Дзяцей поўна кругом.